Сабаленко. Яна прапускае турнір у Дубаі. Гэта абразіла боса спаборніцтваў, ён патрабуе штрафаваць і забіраць рэйтынгавыя ачкі у Сабаленка і Свёнтак, бо прычыны іх зняцця з турніру, маўляў, неўважлівыя. Але Сабаленка ўсё ж наведала Дубай, праўда, з іншай нагоды. Там яна прэзентавала лімітаваны бокс пончыкаў. Іх можна замовіць у Мінску і ў Маскве. Цэны ўражваюць. Пачастункі значна даражэйшыя, чым у канкурэнтаў. Але кажуць, што атрыманыя ад продажу пончыкаў сродкі будуць накіраваныя на развіццё і дапамогу таленавітым тэнісістам з Беларусі. Мэта нібы вельмі добрая. Гэтыя пончыкі адна з маркетынгавых актыўнасцяў Сабаленкі і ейных партнёраў з First and Red. Сабаленка яшчэ раней стала амбасадоркай гэтага расійскага праекта. Яны супрацоўнічаюць з рознымі расійскамоўнымі зоркамі. Але за гэтым First and Red стаіць расійскі букмекер Fonbet. Па лагатыпах усё відавочна, але і адсылкі ёсць у пастах. І тут усё проста, букмекеры не могуць напрамую фінансаваць тэнісістаў, таму яны робяць гэта нібы вось праз такое медыа. Пасля 22-го года шмат якія футбольныя клубы, дарэчы, прыпынілі супрацоўніцтва з Fonbet'ам. Гэта і Мілан, і ПСЖ, і мадрыдскі Рэал. Таксама кантора ўдзельнічае ў падтрымцы такіх каляваенных праектаў. Яны перавялі $140 000 на развіццё спорта для так званых ветэранаў СВО. Гэта, канешне, не падтрымка ўзроўню Нурлана Сабурова, але ўсё ж такі